Што можа быць прыемней за гучанне роднай мовы, такой блізкай і цёплай. Нездарма наша беларуская мова займае другое месца па мілагучнасці ў свеце. Шмат пісьменнікаў і тых, якія па праву ўжо называюцца класікамі, і тых, хто толькі пачынае свой шлях, аб'ядноўвае адно – мова, якую яны ўсхваляюць, жадаючы увекавечыць. Выдавецтва мастацкая літаратура па заказе Міністэрства інфармацыі Рэспублікі Беларусь заснавала серыю бібліятэка пачатковай школы. Гэтыя кнігі прадназначаны для вучняў малодшых класаў, але кожны можна знайсці штосьці сваё ў гэтых выданнях. Серыя аб'яднала таленавітых пісьменнікаў, якія тварылі ў розныя перыяды. Кожнаму беларусу знаёмае імя Якуба Коласа. Гэта таленавіты сын Беларусі, які ўзбагаціў нашу літаратуру. Шмат твораў напісана нашым знакамітым класікам. Не пакінуў без увагі пісьменнік і дзяцей. У кнігу Якуба Коласа «Храбры певень» увайшлі яго лепшыя творы для дзяцей, многія з якіх вывучаюцца і ў школе. «Рак-вусач», «Міхасёвы прыгоды», «Ластаўкі вясна», «Храбры певень» – усё гэта і шмат чаго іншага можна знайсці ў кнізе. Даказана жыццём, што самае галоўнае для чалавека – сям'я. Гэта сапраўды так. Менавіта таму у серыі ёсць кніга, якая так і называецца «Мая цудоўная сям'я». Вершы, казкі, апавяданні прысвечаны самаму дарагому, што ёсць у чалавека. Кніга дзеліцца на два раздзелы. У першы ўвайшлі апавяданні і вершы беларускіх пісьменнікаў пра сям'ю і сямейныя каштоўнасці. Другі раздзел склалі казачныя творы, фальклорныя і аўтарскія, у якіх расказваецца шмат чаго павучальнага пра сямейныя адносіны. Таксама прадстаўлена ў серыі таленавітая пісьменніца Ніна Галіноўская. Аўтар упэўнена, што дабрыня, гатоўнасць прыйсці на дапамогу – характэрная якасць большасці дзяцей. Але разам з тым пісьменніца не ідэалізуе вобразы герояў і, выкарыстоўваючы сродкі сатыру, гумару, засяроджвае ўвагу на праявах дзіцячай хітрасці, жорсткасці і іншых адмоўных рысах. Ніна Галіноўская лічыць, што неабходна навучыць дзяцей крытычна ацэньваць свае ўчынкі для таго, каб карэктаваць іх. У кнігу «Ветлівы свавольнік» увайшлі лепшыя творы пісьменніцы, многія з якіх вывучаюцца ў школе.